Найперш гэта прыгожа. Калі глядзець з вышыні самой лясной прыгажуні, усталяванай на галоўнай плошчы абласнога цэнтра, можна ўбачыць яскравае, незабыўнае і проста неверагоднае свята адкрыцця зялёнага навагодняга сімвала. Брастаўчан чакала нямала сюрпрызаў. Аздабленне вакол ёлкі папоўнілася казачнымі домікамі, такіх жыхары горада яшчэ не бачылі. Можна было пакаштаваць гарбаты з вялікага самавару, які адмыслова для святочнага настрою жыхароў прынеслі з ярмаркі. Дзеці і дарослыя мелі магчымасць пагутарыць і сфатаграфавацца з казачнымі персанажамі. А вялікая казка-канцэрт падарыла непаўторныя эмоцыі радасці, весялосці і веру ў тое, што цуды здзяйсняюцца. Удалося здзівіць брастаўчан і кіраўніку горада Александру Рагачуку. Ён прадставіў мілы талісман. Вось гэтага белага бычка. Праўда, пакуль без імя. Але яго ў хуткім часе падбяруць самі брастаўчане. І ўсё ж такі асноўныя позіркі былі прыцягнуты да галоўнага сімвала Новага года і гаспадыні святочнай плошчы – ёлкі. Сёлета яна натуральная, у ностальгічным стылі. Ёлка нашага дзяцінства. Я думаю, что абсолютно очевидно, что брестчане встречает этот год с оптимизмом, потому что и сама елка говорит, что вот надо натуральные, естественные эмоции, надо трудиться, чтобы делать город лучше, душевность, комфорт принести. Я думаю, что эта елка тоже один из этих элементов. А вось, каб гэтая прыгажуння запаліла свае агні, мусілі прагучаць чароўныя словы, так добра вядомыя кожнаму з нас, яшчэ з дзяцінства. Сияй, свети, гори! Адкрыццё галоўнай ёлкі шчыра ўразіла і дарослых, і маленькіх. Для кожнага найбольш запамінальным стала нешта сваё. Что тебе больше всего понравилось? Елочка, Дедушка Мороз и Снегурочка. Как волшебство, вспоминаешь детство. Вообще елка нормальная, классная, мне нравится. Злая колдунья хотела елочки сделать хуже, но Дедушка Мороз победил, чтобы огоньки зажглись на елке. Нам понравилась елка. Мне очень понравилась сама елка, украшения, которые здесь, и, конечно же, как поют вот эти замечательные дети. Ребята очень красиво танцуют, все прекрасно. Это одна из лучших елок. Это не описать словами, как здесь круто. Я думаю, что классно получилось. Здорово! Ёлка нашага дзяцінства запаліла агні. І пасля ўрачыстага адкрыцця лясной прыгажуні застануцца дэкарацыі, ярмаркі працягнуць сваю работу, а казачныя ліхтарыкі на плошчы будуць дзяць на працягу ўсяго святочнага цыклу. Брастаўчане і госці горада маюць магчымасць паглядзець на агні дзяцінства штовечар і рыхтавацца да сустрэчы новага 2021 года. С наступающим! С Новым годом! Вероніка Яковец, Владимир Казаков, Алексей Рыбкин, телерадиокомпания «Брест».